Што гатуем на каляды? Трэба прыгатаваць 12 постных страваў. 12, таму што столькі вучняў было у Ісуса, а постных, таму што на каляды яшчэ пост. Ужо пасля калядаў пачнецца мясаедзіца, ўжо можна будзе што-небудзь мясное спрабаваць. А пакуль давайте разам узгадаем 12 постных страваў. Галоўная страва на каляды – гэта куцця. Яе гатуюць з жыта, аўса альбо ячменю. Спачатку трэба замачыць гэтыя крупы, а потым ужо варыць. І дадаюць у куццю мёд ці мак. Гэта такі традыцыйны мінімум. Жыта ў куцці сімвалізуе вечнае жыццё, а салодкія дадаткі мак ці мёд – гэта слодыч райскага жыцця, которое чакае вернікаў пасля смерці. Гэтую куццю калядную называюць яшчэ багатай, бо апроч мёду і маку туды можна было дадаваць і сушаную садавіну, і арэшкі, і мігдалы, і ўсё, што заўгодна. А зараз такі ўвогуле нават шакалад можна дадаваць. Вось з гэтай куцці багатай пачынаецца калядная вячэра. Што ж яшчэ можа быць на стале? А ўсё, што заўгодна, галоўнае, каб постнае. Яшчэ адно вельмі важнае і вельмі калядная сімвалічная страва – гэта рыба, бо рыба – гэта адзін з ранніх сімвалаў хрысціянства. Ну і вось у нас традыцыйна гатавалі карпа. Дзень перад калядамі, вігілія яшчэ кажуць, гэта той самы шчыры пост, который людзі трымалі. У гэты дзень нічога не елі. Есці можна было садзіцца за стол толькі тады, калі на небе ўставала першая зорачка. І вось тады пачыналася калядная вячэра, пачыналі яе з куцці. Па традыцыі першым спрабаваў куццю гаспадар дома, а потым усе астатнія члены сям'і. Куццю са стала не ўбіралі, пакідалі яе, каб маглі пачаставацца і душы продкаў, которые таксама ў час зімовага сонцастаяння ў каляды былі бліжэй да нас, бліжэй да зямлі, чым у звычайныя дні. А на раніцу, калі куцця заставалася, то яе аддавалі хатнім жывёлам, каб яны былі таксама здаровымі і моцнымі.